З наступнага навучальнага года магчымасць вывучаць глыбей менавіта тыя прадметы, якія спатрэбяцца ў будучай прафесіі, атрымаюць і баранавіцкія ліцэісты. У сталічным ліцэі пры БДУ і брэсцкім ліцэі імя Пушкіна гэты праект даўно паспяхова рэалізуецца. Данная работа для нашего коллектива не нова. Примерно 10 лет назад мы работали по подобным планам. Однако в связи с реформой профильного образования данный проект был закрыт. Но все наработки, весь опыт педагогического коллектива, который мы имеем, все осталось. Поэтому этот багаж знаний, я уверен, позволит нам легко войти в новый эксперимент. Сутнасць навацыі – асноўную ўвагу прадметам, якія спатрэбяцца пры паступленні ў вышэйшую навучальную установу і знізіць нагрузку на астатнія. В 10 классах наши учащиеся не будут изучать белорусскую литературу, географию, химию, но будут изучать эти предметы в 11 классе. И наоборот. Эти освободившиеся часы пойдут на усиление профильного компонента. Мария Брусевич вучыцца ў даліцэйскім 9 класе з эканамічным профілем. Збіраецца паступаць у 10 клас ліцэя і асабліва радуецца таму, што замест звычайных 4 гадзін англійскай мовы на тыдзень у наступным годзе будзе аж 7. Этот эксперимент пригодится каждому учащемуся лицею, в том числе и мне, когда я буду поступать. В том числе английский будет сдаваться в каждом университете, и это очень полезно для каждого обучающегося. Вялікія надзеі на профільнае навучанне складае вучань фізіка-матэматычнага класа Глеб Коуган. Хлопец збіраецца паступаць у тэхнічную ВНУ, так што 8 гадзін матэматыкі на тыдзень вельмі дарэчы. Мне кажется, что это очень полезно, так как можно будет сэкономить на репетиторах. И это поможет мне в дальнейшем в выборе профессии. У ліцэі падкрэсліваюць, у першую чаргу мэта эксперыменту разгрузіць вучэбныя планы за кошт лішняй информации и ў той же час насытить патрэбнай. Для учащихся этот проект имеет огромное количество плюсов. Количество учебных предметов сокращается, а соответственно сокращается что? Объем домашнего задания. Часы, то есть учебные предметы, мы планируем поставить парами. А значит, нашим учащимся с 1 сентября нужно будет готовить уже не 6-7 уроков, а, например, 3. Уже ў чэрвені выпускнікоў даліцэйскіх класаў чакаюць экзамены на паступленне ў 10 клас. Тыя, хто паспяхова іх пройдзе, папоўняць шэрагі ліцэістаў, а разам і ўдзельнікаў эксперыментальнага праекта.